Прывітанне, з вами Міхась, верміферма Фаланстера, чарговы выпуск навінаў з тое, што мы зараз робім. Аператор сёння Лёха, прывітанне. Прывітанне. Окей, вось, і нам будзе дапамагаць Сільвер яшчэ, сёння наш валанцёр. Вось, я распавяду трохі то, што у нас адбылося, і пацікаўлюся, што Лёха пазаўчора рабіў з гэтымі верміградкамі. Як памятаеце, тыдзень назад мы заклалі, падкармілі, снялі ўраджай, з'елі вельмі смачны салат і падкармілі вось усе гэтыя контейнеры кампостам. Вось, тут уже, як бачыце, спантанна ўзышлі бахчавыя, якія мы ели яшчэ на працягу восені. Вось бачыце, вось тут адзін узышоў, тут узышоў. Тут вось падрастае наша невялічка рассада базіліка. Тут ён вельмі пахучы. Вось калі так трохі ўзяць, вельмі пахучы базілік. Ну да, вось. І карацей, што тут будзе? Тут вось панасаджвалі. Лёх, што вы тут панасаджвалі? Распавядзі, калі ласка. Збольшага тут знаходзяцца салатавыя культуры, яшчэ базілік, ну і тэставы шавель, каб праверыць, як увогуле гэтыя расліны будуць вместе існаваць. Чаму абралі салатавыя культуры? Таму што яны збольшага даюць максімальны вес на такой невялічкай плошчы, на наш погляд. Окей, і яшчэ цікава, што мы сёння дадалі, вось, таму што мы сумяшчаем два розных спосаба. Ну, умоўна кажучы, мы сумяшчаем верміферму з агра вось такімі верміградкамі, да, верміферма з верміградкамі, калі тут растуць расліны. Таму мы ўсё ж таки вырашылі выкарыставаць картон, каб у якасці мульчыравання, каб не вельмі хутка выпаралася вільгаць. Вось, і мы дадалі вось сюды вось белыя, бачыце, белыя аркушы паперы для таго, каб сонейка, калі будзе свяціць, яно не вельмі моцна прагравала вось гэтыя барты, таму што чарвячкам трэба адмысловая тэмпература і лепей больш за там 23-24 градусы не павышаць яе, таму што пасля яны могуць пачуваць сабе некамфортна, перастаць размнажацца, ну і наогул там закапціцца, што мы не чакаем. Вось. Сёння падчас выпуска мы зробім што? Мы сёння нарыхтуем кампост. Вы ўбачыце, у нас на сёння ёсць толькі адзін кантэйнер кампоста. Усім астатнім мы падкармілі нашы верміградкі і калоніі, якія стаяць у тым пакоі на Кэптэнс-Бридж. І зараз мы зробім такую глобальную компостирование. Ось я покажу, что як это отбывается, и будете Сильвер допомагать. Ходите. Что у нас на сегодня есть? У нас, ну, як звычайна, гэта вось смецце са стола. Гэта смецце я прывёз з хаты. Вось бачыце, тут чай розны, нейкі цытрусавы, банан. Карацей, спрабую, вось бульбачка пачышчаная, спрабую аддзяляць максімальна гэтую вось арганіку ад неарганікі. І атрымліваецца вельмі зручна, таму што такой вось штукі хапае на тыдзень. Умоўна кажучы, калі зараз вельмі глыбінная перапрацоўка ўсіх прадуктаў, у яе нават хорошы пах, таму што захоўваецца ў маразілку. Вось. Значит, что у нас тут есть? У нас есть контейнер. Silver, please open this and somehow to mix this stuff. Зараз Сильвер адчыніць гэтую кампостную кучу і вось трымай. І пакажа, што тут як адбываецца. Асабліва пужлівым просьбу не глядзець. Вось тут вельмі прыемны пах. Лёха ўжо все гэта паказвае. Ну, бачыце, тут нейкія працэсы адбываюцца, все такое даволі вільготнае, да, ось там унізе трохі ёсць вільгаці. Карацей, нешта адбываецца. У нас скапілася шмат круто, да. Please move all stuff to this place, yes. Зараз мы будзем што рабіць? Зараз мы будзем пазбаўляцца ад смецця, вось ад смецця, якое у нас тут ляжыць. І вось ад усяго смецця, што у нас скапілася. Все, мы падрыхтавалі кантэйнер. Зараз мы выкідаем нашы корочкі. Пасля мы выкідаем вось гэта ўсё. Чым лепей. До речі, такі кантэйнерчык каштуе ўсяго, значыць, ён каштуе ўсяго 3,5 рублі, так што вельмі рая набываць. Все. Мы яго ачысцілі, мы гэта ўсё памыем. Ось, і зараз
просто берем, викидаємо всю нашу, боже мой, я бачу метан, всю нашу. Ось тут зараз саме головне не прогадати. Минулий раз ми розлили вельми шмат вільгаці, тут уже навіть почали розливати. Зараз треба вельми акуратно позбавитися ось гэту штуку, каб яна не трапила на подлогу. Все, можна її сюди покласти. Бачите, тут все на самом деле доволі чисто. Все, please make this smooth surface, yes. Yeah. So move this side, all this side, yes. Так, у нас есть анушки-вертовалки. Это треба иметь завсёды. Анушки-вертовалки допомагають почистити, как у вашем офисе ці квартири було супер чисто. Ось, окей, да. And the main idea to make this not very push and not squeeze it, create a bit air between, because the more air, the quicker it will make compost. Короче, ми робимо, да, трошки повітря заходило туди і усе перетворалося у щастя, яке після буде з'їсти наші червячки. Зараз я додам наші традиційні листя. Для чого? Для того, щоб зробити пах, максимально більш трохи, як сказати, більш привабний. Ну, коротей, да, ось, дякую великі, Silver, thank you very much. І, коротей, ось гэта то, як відбувається нарихтовка. Контейнер уже доволі тяжкий, і я сподіваюся, праз місяць ми, що ми зробимо? Ми сюди посадимо, ну, не сюди посадимо, а підкормимо наші градки, коли ми здимемо наш урожай салату, про який тільки що ось Олексій розповідав, і гэта підкормимо нашим червячкам. Ось, гэта, значить, будуча їжа. Далей, що буде? Ну, на сьогодні, в принципі, усе. У наступних випусках ми розповідемо, які плюси є від верміферми. Може, покажемо, як заходять наші градки, ці будемо робити поширення. Коротше, справа вельми шмат. Починається весна, ось вельми шмат біологічних, активних ось усіх процесів. У нас почали мушки ті молодеченські повеличуватися у кількості. Сьогодні ми їх пилісосили. Подається, не контролюємо, але яны все активнее починають множитися. Ну, будемо глядіти, можливо, нейкі рослини. Коли хто-небудь ведає, які рослини відпужують мух, ось, ми будемо вельми вдячні, коли ви у коментах напишете гэта. Ось, конечно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Михась, до побачення.